Вітаю, я Наста, а ты слухаеш падкаст Белліт, першы беларускамоўны падкаст пра літаратуру. Гэта мой чытацкі дзённік, у якім вас чакаюць агляды навінак і сусветнай класікі, вартыя ўвагі творы беларускай літаратуры, а таксама цікавыя літаратурныя і каля-літаратурныя гісторыі. Сёння вы чуеце 10-й юбілейны выпуск падкаста, і для мяне гэта такое невялікае свята, бо яшчэ нядаўна, слухаючы чужыя падкасты, я ўвогуле не магла сабе ўявіць, што хутка я далучуся да гэтай падкаст-супольнасці не толькі ў якасці слухача, але і ўласна як падкасцер. І першы выпуск падкаста Белліт выйшаў 10 красавіка, але мне ўсё яшчэ здаецца, што гэта было літаральна учора, калі я не ведала, як гэта ўсё робіцца, які трэба выбраць мікрафон, на што звяртаць увагу пры яго выбары, праз якую праграму запісваць, як рабіць мантаж. І самае важнае, што мяне больш за ўсё палохала і пужала, гэта тое, як гаварыць. Бо з пытаннем, што гаварыць, у мяне праблем не ўзнікла, бо тэмаў для размоваў пра кнігі даволі шмат. Але ж як зрабіць гэта цікава, каб неяк прыцягнуць увагу слухачоў, каб яны на першых хвілінах цябе не выключалі. І ўсё гэта прыходзіць з вопытам, і вось я зараз самаўдасканальваюся і заўжды радуюся, калі ад вас атрымліваю пазітыўны фідбэк, калі вы пішаце, што з кожным выпускам падкаст становіцца ўсё лепш, і тады я разумею, што ўсё раблю недарэмна. Зразумела, што я не нейкі там прамоўца, не прафесійны дыктар, я проста расказваю вам пра кнігі. Але ўсё ж маю невялікі досвед выступленняў, бо амаль 2 гады працавала ў Дзяржаўным музеі гісторыі беларускай літаратуры. І за гэты час я правяла там велізарную колькасць лекцый, мне нават складана падлічыць, колькі іх было. Я расказвала школьнікам пра творчасць розных беларускіх аўтараў, пра беларускую культуру ў прынцыпе. І часам нават не школьнікам, бо выступала і ва ўніверсітэтах. І заўжды самым прыемным было, калі пасля лекцыі падыходзілі вучні ці нават настаўнікі і дзякавалі. Прычым дзякавалі шчыра, не проста так для птушачкі, маўляў, вось прыйшла нейкая гэтая з музея, окей. Але яны дзякавалі за тое, што ім сапраўды спадабалася мая лекцыя. І вось такая доўгая святочная прадмова, але я проста хачу яшчэ раз падзякаваць усім, хто мяне слухае, хто пакідае водгукі, хто дагэтуль са мной. Мы будзем рухацца далей, і наперадзе нас чакае яшчэ шмат усяго цікавага. Ну а ў сённяшнім выпуску мы пагаворым пра Марс, пагаворым пра плагіят у літаратуры і пра смерць. Калі запытваюць, чаго мне не хапае ў беларускай літаратуры, то я вельмі часта адказваю, што гэта фантастыка і дэтэктывы. Бо сапраўды у нас так званая жанравая літаратура распрацаваная не так моцна, і таму выхад кожнай кнігі для мяне гэта сапраўднае свята. І, дарэчы, тут можна параіць маладым літаратарам звярнуць увагу менавіта на гэтыя нішы, бо яны ў нашай літаратуры не вельмі занятыя, не вельмі распрацаваныя. Варта пісаць фантастыку і варта пісаць дэтэктывы, падумайце пра гэта. Ну а новы раман Сергея Балахонова «Бог кахання Марс», які сёлета выйшаў у выдавецтве Янушкевіч, гэта, як мне здаецца, гімн дзвюм вельмі аддаленым адна ад адной кропкам, роднаму для аўтара Гомелю і загадкаваму Марсу. Але ж усё пачынаецца ў Юравічах, якія нам вядома яшчэ з гісторыі, з урокаў гісторыі. І там Ягор Рудкоўскі, выкладчык і даследчык старажытнасцей, раскопвае ідалбоства кахання. І знаходка аказваецца вельмі важнай для міжнароднай гістарычнай супольнасці, і яна натхняе мужчыну на напісанне кнігі 50 граняў Юравіцкага. Тут вельмі тонкая адсылка для знаўцаў, чые густы надта спецыфічныя. І кнігу заўважаюць і ганаруюць прэміяй Гідройца. Якраз вось нядаўна у нас, дарэчы, быў абвешчаны поўны спіс намінантаў на сёлетнюю прэмію Гідройца. Чытайце ў мяне ў тэлеграм-канале. Дык вось, ён атрымаў прэмію Гідройца і раптоўна аказаўся ў самым цэнтры ўвагі. І тут толькі застаецца, што жыць, радавацца, займацца любімай справай, бо кар'ера, ўсё добра з кар'ерай. Але Ягору не дае спакою раптоўны разрыў з каханай Марынай. Недарэмна ж каханне вынесенае ў загаловак кнігі. Бо значная частка гэтага твора – гэта перажыванні закаханага мужчыны, які не збіраецца так проста адмаўляцца ад сваёй жанчыны, хаця яна ўвогуле пабралася шлюбам з іншым, з румынам Марку, і да таго ж яна ўвогуле з'ехала з ім разам на радзіму ў Румынію. І ўвогуле нядаўна я заўважыла, што ў сусветнай літаратуры узнік нейкі тренд на развянчанне стэрэатыпаў пра моцнага мужчыну, які хавае свае эмоцыі, які не павінен плакаць, усё такое. І ў такіх творах мужчыны, вось там, дзе развенчваюцца гэтыя стэрэатыпы, мужчыны вельмі шмат рэфлексуюць, яны пераасэнсоўваюць сваё жыццё і паказваюць, што яны таксама могуць быць слабымі, безабароннымі і поўнымі пачуццяў. Напрыклад, я нядаўна спрабавала прачытаць новы раман «Сератанін» вядомага французскага пісьменніка Мішэля Уэльбека, які выйшаў вось літаральна летась. І галоўнаму герою Флорану Клоду ў 46 гадоў у яго не склалася з чарговай каханкай,
І таму ўся кніга выглядае як рэфлексія, нейкае вяртанне да сябе, ён перасэнсоўвае сваё жыццё, успамінае нейкія свае мінулыя адносіны, што ж там было не так, чаму ўсё так атрымалася. І кніга на мяне выглядае даволі нудна і манатонна. Я прачытала толькі палову і далей не змагла, бо я стамілася ад такога персанажа. Дык вось Ягор, герой Балахонава, ён не зусім такі, не настолькі нудны, але ягоных пачуццяў і перажыванняў, асабліва вось гэтых наконт кахання, для мяне ўсё ж такі было зашмат. І гэта паўплывала на выніковую адзнаку кнігі, я ацаніла яе трошкі ніжэй, але агулам для мяне кніга аказалася зусім нядрэннай. Раман складаецца з двух часавых пластоў. Падзеі першага гэта недалёкая будучыня, ўсё адбываецца на зямлі, а другі пласт гэта марсіянская частка, у якой Ягор з Марынай раптоўна аказваюцца на чырвонай планеце. І тут пачынаеш задумвацца, калі даходзіш да гэтага моманту, бо яны ж рассталіся, прычым даволі сур'ёзна, і Марына вельмі жорстка паставілася да былога каханка, яна абрэзала ўсе кантакты сувязі і нават з пагардай да яго ставілася. І аказваецца, што вось гэтая марсіянская частка гэта яшчэ больш далёкая будучыня, і цяпер нам трэба разбірацца ў гэтай складанай храналогіі, зразумець, якім чынам яны ўвогуле трапілі на Марс і адкуль там узяўся кот, гэта таксама вельмі важны герой гэтай кнігі. І аўтар чаргуе главы зямлі з марсіянскімі главамі. І так чытачы спрабуюць разабрацца, як усё дайшло да таго, што Ягор з Марынай, якія, здаецца, рассталіся, якім чынам яны апынуліся на Марсе і прычым даволі ў добрых адносінах. А ў гэты ж самы час на зямлі пануе сіндром татальнай адзіноты, і тут немагчыма не праводзіць паралелі з сітуацыяй, у якой зараз мы ўсе знаходзімся. Радыё ухілістым тонам тарабаніла пра імклівы рост колькасці зафіксаваных у свеце выпадкаў сіндрому татальнай адзіноты. Сярод буйных агмянёў новыя немачы называліся як ужо добра вядомыя ў звязку з ёй Сінгапур, так і некаторыя іншыя гарады планеты – Токіа, Дубай, Нью-Йорк, Рыа-дэ-Жанейра. У паведамленні падкрэслівалася, што звесткі няпоўныя, што ўрады некаторых дзяржаў спрабуюць засакрэціць успышкі сіндрому на сваіх тэрыторыях. А далей зусім актуальна і, як зараз модна выражацца ў інтэрнэце, цытата смешная, сітуацыя страшная. Ён вярнуўся да камп'ютара і пашукаў у інтэрнэце навіны, ці не дакаціўся сіндром да Беларусі. Знайшоўся адзін беларускі сайт, прысвечаны незвычайнай хваробе. Было бачна, што ён рэгулярна абнаўляўся. Ягор праглядзеў з дзясятак старонак. Сімптомы, меркаваныя спосабы прафілактыкі, хроніка хваробы па іншых краінах. У Беларусі аніводнага выпадку. Гэта пакуль, песімістычна зазначыў сам сябе навуковец, узяў са стала дасланы з Мінска альманах і скіраваўся да канапы, лежачы на якой любіў чытаць. У Балахонава свой цудоўны стыль, і гэта як выдатны гумар, так і добрае веданне масавай культуры, ад папсовых песень да творчасці гурту «Рамштайн». І ў творы пазнаюцца таксама і беларускія культурныя рэаліі. Напрыклад, калі апісваецца, як атрымліваў прэмію гідройца Ягор, то канверт з імем пераможцы ўскрываў, як там напісана, ветэран гідройцаўскай гонкі старэча Б. Б проста з вялікай літары з кропачкай, але мы ўсе разумеем, хто хаваецца пад гэтай літаркай. Ад некаторых жартаў у кнізе нават крыху пахіхікваеш услых, бо я люблю, напрыклад, жарты, якія расцягнутыя па тэксце, калі у пачатку тэкста, дапусцім, адна частка, а потым недзе далей яшчэ раскрываецца больш гэты жарт. Вось, напрыклад, тут харватка ў размове з Ягорам называе беларусаў рускімі, і калі ён яе папраўляе, то яна неяк здзіўлена запытвае, якая розніца. І праз некалькі старонак Ягор ёй вяртае бумерангам. Сербкі ўсе такія рамантычныя? Харваткі, крыху збянтэжылася жанчына. А якая розніца? Балахонаў вельмі любіць свой Гомель, таму ён так шмат расказвае пра яго чытачам. Там героі вандруюць пэўнымі вуліцамі, і чытачы такім чынам атрымліваюць ад аўтара, які, дарэчы, гісторык паводле адукацыі, дык вось чытачы атрымліваюць процьму цікавых фактаў пра гэты горад. Дарэчы, сімвалічна, што паралельна з гэтай кнігай я перачытвала ў арыгінале раман «Марсіянін», які, вядома ж, больш сваёй экранізацыяй з Мэтам Дэйманам галоўнай ролі. Я спачатку чытала гэтую кнігу адразу пасля выхаду фільму, чытала па-руску, а цяпер вырашыла перачытаць у арыгінале, і гэта цудоўна, кніга яна не горш за фільм, можа нават і лепш, абавязкова пачытайце, бо гэта цудоўнае пазітыўнае чытво і проста неверагодна гумарыстычная кніга. І Балахонаў таксама яе згадвае ў сваім творы у сувязі з героямі, якія аказаліся на Марсе. Да складскіх прыпасаў падцягнуліся вырашчаная самімі гародніна, радыска, морква, цыбуля і нават бульба. Наконт бульбы шмат жартавалі. Успаміналі раман Энді Уіра і зняты па ім фільм са злыбедамі галоўнага героя, які саджаў бульбу на Марсе, яшчэ да таго, як гэта стала мэйнстрымам. Пасяленцы радаваліся, што ім, нават з улікам аварыйнай пасадкі, пашчасціла займацца земляробствам у больш прыдатных умовах, чым персанажу Уіра.
Балахонаў таксама ўмее ў самаіронію, і ў сваім жа рамане ён успамінае сябе. Так, напрыклад, Стывен Кінг вельмі любіць рабіць у ягоных кнігах, героі даволі часта згадваюць ягоныя ж кнігі або экранізацыі ягоных твораў. І ў рамане Балахонава героі гуляюцца ў так званую гульню шкляных перлаў або ў гульню ў марсікі. Там даволі няпростыя правілы, я зараз не змагу іх дакладна вам расказаць, але сутнасць у тым, што трэба трымаць у галаве мноства цытат і адна на адну яе нанізваць. Дык вось Марына робіць ход у гэтай гульні з дапамогай цытаты з папярэдняга рамана Балахонава «Інфанта і аднарог». Я быў задаволены, як той ружовы плюшавы слон, у абдымку з якім спіць пухлаватая супермадэлька, ураджэнка заходнярускай нізіны. Балахонаў. Які яшчэ Балахонаў? Зачапіўся гулец, не даўшы ёй агучыць законнае атрыманне яшчэ 3 балаў. Сергей Балахонаў не сказала, а пратрубіла маладзіца. Сорамна сваіх землякоў не ведаць. Можа, ён цяпер пра нас з табой раман піша, а ты вось так. Цытату можаш спраўдзіць. Ну і ў канцы кнігі можна прачытаць такую добрую фразу: «Кажуць, што ліхія часы робяцца добрымі ўспамінамі». Спадзяюся, што так будзе і з той сітуацыі, у якой мы ўсе цяпер знаходзімся, і мы будзем успамінаць не эпідэмію, а час, які мы праводзілі разам з блізкімі і любімымі людзьмі. Наступная кніга, пра якую мы сёння пагаворым, выйшла ў 2019 годзе ў расійскім выдавецтве «Фантом Прес». Гэта раман сучаснага ірландскага пісьменніка Джона Бойна «Лесніца в неба». І нават калі вы не чыталі кнігі гэтага аўтара і не чулі яго імя, то хутчэй за ўсё роўна знаёмыя з ягонай творчасцю, бо гэты чалавек напісаў кнігу «Мальчик в паласатай піжаме», паводле якой брытанскі рэжысёр Марк Херман зняў бліскучы аднайменны фільм, які выйшаў у 2008 годзе. Гэта кранальная гісторыя сяброўства нямецкага хлопчыка Бруна, сына каменданта канцэнтрацыйнага лагера, і яўрэйскага хлопчыка Шмуэля, які знаходзіцца ўласна ў лагеры. Гэтая кніга Бойна разам з яе працягам «Мальчик на вяршыні гары» разлічана на дзіцячую аўдыторыю, і мяне яна зусім не ўразіла, бо ў параўнанні з фільмам падалася нейкім чарнавіком, абсалютна без эмоцый. Яна зусім тонкая, і ў ёй нічога няма з таго, што зрабілі ў фільме. Таму я знаёмства з творчасцю аўтара пасля гэтых кніжак на некаторы час кінула. Але лаканічны водгук знаёмай на кнігу «Лесніца в неба» і цікавая анатацыя прымусілі мяне перагледзець свае погляды, і гэта рэдкі выпадак, калі я пачала чытаць кнігу праз пару гадзінаў пасля пакупкі. І з першых старонак мяне захапіў гэты раман. Як і многія кнігалюбы, я люблю чытаць кнігі там, дзе падзеі адбываюцца з пісьменнікамі або ўвогуле кнігі пра кнігі. І галоўны герой гэтага рамана Морыс Свіфт, ён малады аўтар. І ёсць толькі адна бяда ў ягоным жыцці. Сюжэты абсалютна не ідуць яму ў галаву, бо ён можа прыгожымі словамі пераказаць, апісаць чужую гісторыю, а свае сюжэты яму зусім ніяк не даюцца, і ён не можа прыдумаць нічога арыгінальнага. Але ён вырашае, што гэта не плагіят, ён сам піша кнігу, ён можа браць чужую гісторыю і рабіць яе сваю кнігу. І людзі ж захапляюцца тым, як ён піша, гэтым тэкстам у ягоным выкананні яны захапляюцца, так што нічога дрэннага ў гэтым няма, і яму не сорамна за тое, што ён робіць. І такім чынам на гэтым Морыс і будуе сваю кар'еру. Украду тебя, украду! Аўтар кнігі бескампрамісна заяўляе: плагиат – величайшее преступление, на какое способен писатель. І сапраўды, ты можаш пісаць пра што заўгодна, хоць пра тое, як рэжаш немаўлятаў. Мне здаецца, што на ўсё знойдзецца свой чытач, але плагіят – гэта плявок у бок чытачоў, якія табе давяраюць. Раскрываючы гісторыю персанажа, Бойн даследуе тонкую грань паміж здаровымі амбіцыямі і фанатызмам, і на што чалавек увогуле гатовы пайсці дзеля сваёй мэты, як далёка зойдзе яго апантанасць нейкай справай. І аўтар прабіраецца ў гэтым творы ў самыя цёмныя змрочныя куткі чалавечай псіхікі гэтага галоўнага героя Морыса Свіфта. І ў цэлым галоўны герой абсалютна не выклікае ніякай сімпатыі, ты баішся, што ж ён зробіць у наступную хвіліну. І калі мы са знаёмай абмяркоўвалі гэтую кнігу, я абураная нейкім эпізодам, дзе ён здзейсніў там даволі цяжкую штуку, я ёй пішу, што як ён так мог, і яна мне кажа: пачакай, усё яшчэ будзе далей, чытай, проста чытай далей. І з кожным новым сюжэтным паваротам проста абурэнне маё расло да неверагодных маштабаў, таму што гэты чалавек, ён апантаны псіх, і ён паставіў усё на тое, каб стаць вядомым пісьменнікам, і ён не спыніцца ні перад чым, нават перад людскімі жыццямі. Але ж якое майстэрства аўтара, які прымушае цябе на секундачку пранікнуцца сімпатыяй да гэтага наймярзотнейшага персанажа. Тут усяго адна сцэна, як Морыс заходзіць з сынам у кнігарню і думае, што яны не могуць сысці адтуль без кнігі, бо гэта грубасць.
І вось ты, якая ўсю кнігу яго абзывала апошнімі словамі, ужо сядзіш і расплываешся ва ўсмешцы і думаеш: боже мой, як жа гэта міла. І праўда, я ўсё роўна ненавіджу гэтага галоўнага героя. Ён цяпер, калі не ўзначальвае топ самых брыдкіх кніжных персанажаў, то дакладна ўваходзіць у топ-5. Таксама ў рамане закранаецца вялікая колькасць літаратурных тэмаў і шмат разважанняў пра жыццё, пра свет і, вядома ж, пра пісьменніцкае рамяство, пра выдавецкую справу і пра літаратурную крытыку. Напрыклад, жонка Морыса саромеецца, што яе запрасілі выкладаць студэнтам творчае пісьмо, вось гэты модны зараз прадмет creative writing, і ў яе ў самой выйшаў усяго толькі адзін раман. І ўвогуле мне здаецца, што многіх сучасных аўтараў не парыць, што яны не напісалі ніводнай вартай кнігі і ўсё роўна адну за адной выдаюць брашуркі пра пісьменніцкае майстэрства. Чалавек увогуле можа не мець ніводнай мастацкай кнігі, ў прынцыпе не напісаць, але пры гэтым весці курсы пра тое, як стаць пісьменнікам і яшчэ і за іх браць грошы. Ну, яны ж умеюць звязваць словы ў сказы, і ўсё можна вучыць іншых пісаць. Всем нужны деньги. А вось яшчэ цікавая і вельмі нечаканая думка пра тое, што ўсе пісьменнікі і фашысты. «Я не читаю книг фашистов», — сказала я. «Это почему же? Если их игнорировать, для чтения останется не так уж много чего. Все писатели – фашисты. Нам нравится контролировать высказывания, и мы сокрушаем всех, кто осмеливается с нами не соглашаться». Увогуле я была ў захапленні ад кожнай старонкі гэтай кнігі, мяне радаваў кожны сюжэтны паварот і ніводзін не расчараваў. Я вылучала стыкерамі ўсе цікавыя думкі і на кожнай радасна ківала галавой, маўляў, так, я думаю так же, чаму не я гэта напісала. І тут просто ў кожным слове ісціна, вось пагадзіцеся, напрыклад, наступная цытата. «Штука просто в том, что обычно, когда я спрашиваю у писателей, хотят ли они услышать правду, и они отвечают, что да, на самом деле им, конечно, нужно что угодно, кроме правды. Они желают, чтобы я осыпал их похвалами и рассказывал, что им пора стряхивать со смокингов пыль для получения Нобелевской премии». Гэта цудоўная шматслойная кніга, якая не толькі пра пісьменніцтва, але ўвогуле пра жыццё, бо такія, як Морыс, сустракаюцца ў любой сферы. Гэта хітрыя маніпулятары, якія карыстаюцца людзьмі для сваіх патрэбаў, а потым проста іх выкідаюць. Дарэчы, папярэджу, што многіх можа адвярнуць ад кнігі тэмы гомасексуалізму, але я вас запэўніваю, што калі вы ад гэтага абстрагуецеся, то вы атрымаеце вялікае задавальненне ад кнігі, бо яна сапраўды выдатная. І для мяне гэта пакуль прэтэндэнт на найлепшую кнігу года. Дарэчы, раю вам фільм на падобную тэму. Гэта фільм «Словы» 2012 года з Брэдлі Куперам у галоўнай ролі. Гэты фільм пра пісьменніка, які прысвоіў сабе чужую кнігу і такім чынам праславіўся. І скончыць гаворку пра гэтую кнігу хачу адным цікавым водгукам, дакладней вытрымкай з водгуку, бо калі я збіралася купіць гэты твор, я чытала некаторыя водгукі на Гудрыце, і там натыкнулася на такую цудоўную фразу, усё хараство якой мне стала зразумелым толькі пасля чытання кнігі. У вольным перакладзе там было нешта накшталт: «Проста ведаеце, што Морыс Свіфт павінен быць удзячным, што яго не існуе, бо калі б я яго калі-небудзь сустрэла, то мусіла б пабіць яго ў некалькіх вельмі балючых месцах». І сапраўды, калі вы прачытаеце кнігу, вы цалкам зразумееце чалавека, які гэта напісаў. А ў канцы сённяшняга выпуска, як і анансавала, я хачу пагаварыць пра смерць. І на гэтыя думкі мяне падштурхнуў адзін артыкул пра Байрона, і я задумалася пра тое, колькі таленавітых людзей мы згубілі праз недастаткова высокі ўзровень медыцынскіх паслуг у мінулым. Напрыклад, Джордж Гордан Байрон, англійскі паэт, па віне медыцыны 19 стагоддзя пражыў усяго толькі 36 гадоў. У 1823 годзе ён паехаў у Грэцыю, каб прыняць там удзел у вайне за незалежнасць. І там жа праз год ён злёг з ліхаманкай пасля таго, як неабдумана пагуляў пад дажджом. У яго былі і жар, і ўсе спадарожныя сімптомы. І як вы думаеце, чым у той час яго лячылі? Справа ў тым, што адным з самых распаўсюджаных спосабаў лячэння ў той час было кровапусканне. З арганізма забіралі некаторую колькасць крыві пры дапамозе праколу, або разрэзу вены, або пры дапамозе п'явак. І тут у мяне ж надрыжыкі прайшлі па целе, бо ў наш час гэты метад лячэння адносяць да альтэрнатыўнай медыцыны, таму што эфектыўнасць метаду не даказаная, а наступствы пасля яго могуць быць проста жудаснымі. І метад пачаў выходзіць з моды ўжо ў канцы 19-га, пачатку 20-га стагоддзяў, але Байрону не пашанцавала, таму што ў 1824 годзе спосаб яшчэ быў цалкам рабочым, і на ім яго прымянялі. Так што лекары яны літаральна да смерці залячылі паэта кровапусканнем. Яны спрабавалі збіць тэмпературу і думалі, што для гэтага трэба асушыць яе крыніцу, і прыляпілі да скроняў Байрона 20 п'явак.
І потым яшчэ яны панос спрабавалі ў яго выклікаць, даўшы яму рыцыну. І гэта таксама быў вельмі распаўсюджаны ў той час спосаб лячэння. І карацей, у беднага паэта, які быў без таго аслаблены, п'яўкі высмакталі 2 літры крыві, і праз суткі Байрон памёр. Таму давайте проста парадуемся, што жывём у цывілізаваным свеце, дзе медыцына ўсё ж такі менш траўматычная. І я кажу, праўда, пра нармальныя развітыя краіны, а не пра тыя, у якіх і жаночае абразанне гэта дагэтуль такая нармальная практыка. Такім цікавым і трагічным фактам скончым сённяшні выпуск. Спасылкі на ўсе кнігі ці фільмы, пра якія сёння вялася гаворка, вы, як заўжды, знойдзеце ў апісанні да гэтага выпуска. Дарэчы, у адным з наступных выпускаў я хачу зрабіць якую-небудзь падборку кніг, таму мне важна, каб вы расказалі ў каментах ці ў Google форме ў апісанні пра кнігі, на якую тэму вы б хацелі паслухаць выпуск. А на гэтым я развітваюся. З вами была Наста і падкаст Белліт. Да сустрэчы! Запісала гэта і падумала, што можна было б ужо і больш арыгінальнае развітанне прыдумаць, ужо ўсё ж такі 10 выпускаў прайшло.